Як клапаціцца пра сябе, калі ты беларуская квір-персона. Працэс прыняцця гамафобных законапраектаў, квірфобія ў беларускім грамадстве, свае ўласныя праблемы – усё гэта пагаршае ментальнае становішча. Але як палепшыць яго ва ўмовах, на якія ты не можаш паўплываць? Па-першае, інфармацыйная гігіена. Дум-скролінг яшчэ нікому не дапамог. Не бойся баніць аккаунты ў соцсетках, калі яны распаўсюджваюць гамафобную прапаганду, а также упісваць кодавыя словы тэмаў, ад якіх тебе балюча, у спіс забароненых словаў, каб соцсеткі не прапаноўвалі тебе такі контент. Памятай, клопат пра сябе – гэта моц, а не слабасць. Па-другое, ствары рытуалы самадапамогі. Нават 30-хвілінны штодзённы шпацыр можа значна палепшыць сваё ментальнае становішча. Важна стварыць руціну, якая будзе прыносіць пазітыў у тваё жыццё. Гэта можа быць прагляд фільмаў ці серыялаў, праслухоўванне квірнай музыкі або твой любімы творчы занятак. Па-трэцяе, не бойся звяртацца ў некамерцыйныя арганізацыі, якія прадстаўляюць псіхалагічную дапамогу беларусам і беларускам задарма. Мне ў свой час вельмі дапамог Фенікс. Яны цудоўна працуюць са стрэсам, траўмамі, ПТСР і КПТСР. А як ты падтрымліваеш свой маральны стан зараз? Пішы ў каментары.